Усіх вітаю, цудоўнага вечара і настрою. Наконт падняцця рукі, вот шчыра кажучы, не ведаю, магу проста ўсіх не ўбачыць, таму што ў меня вокны не ўсе раскрытыя, таму лепей, можа, хай людзі пішуць. Добра. Вось. А вы тады як мадэратар, вы тады будзеце, калі нешта зусім трэба ў працэсе, вы мне можете спыняць, я магу адказаць, калі нешта вот вострае. А калі гэта церпіць да канца лекцыі, тады мы ў канцы яшчэ хвіліначак 10 пагаворым пра тое, што сёння ў нас адбывалася, скажам так. Дамовіліся. Тады пішам у чацік і Вось. потым абмяркуем. Ага. Так, прэзентацыя ў мяне раскрыта, так, усё бачна. І па гэтай прэзентацыі, як вы бачыце, мы будзем гаварыць пра Уладзіміра Караткевіча. Адразу хочацца сказаць, што, ну, безумоўна, гэта адзін з самых вядомых беларускіх пісьменнікаў другой паловы 20 стагоддзя, і большасць з нас адкрывала для сябе беларускую літаратуру менавіта праз Уладзіміра Караткевіча. Ён, яго творы, апавяданні, казкі, п'есы, это як той чароўны партал, праз які ты далей можаш і далей бачыць, якая у нас дзівосная літаратура, якая нечаканая, якая шыкоўная. Першым быў Караткевіч, а затым ужо пераходзілі і да Мележа, і да Гарэцкага, і да Владзіміра Дубоўкі, і да многіх іншых. Ён сапраўды быў папулярным і пры жыцці, і па сённяшні час. Вось, відаць, таму што ён адзін быў з нямногіх нашых пісьменнікаў, хто яскрава хацеў паказаць беларусаў пераможцамі, што беларусы могуць быць такімі ж суперменамі, якімі яны з'яўляюцца ў літаратуры французскай, амерыканскай, там ангельскай. Вось, што беларусы не толькі тыя, хто заўсёды такія самотныя, і ўсё ў іх такое сумнае, і яны няшчасныя, іх крыўдзіць, што беларусы могуць перамагаць, што беларусы могуць быць такімі жыццярадаснымі, як героі Рабле, як герой Александра Дюма, як персанажы Марка Твэна. Вось, і гэта вельмі важна, это вельмі істотны момант. Ён быў, як вы тут бачыце, разнабаковым чалавекам. Ён аднолькава спраўдзіўся як паэт, і многія любяць яго балады, вершы, якія там ёсць і жартаўлівыя, і гістарычныя, вось, і меладраматычныя, якія заўгодна. Як празаік, безумоўна, ён цудоўна сябе праявіў і пры тым самых розных формах. Ад вялікага эпічнага раману, скажам, там каласы пад сярпом тваім, так, до невялікіх яркіх гумарыстычных казак, як, напрыклад, Верабей, сава і птушыны суд, альбо Чортаў скарб той самы суперкласічны, так. Як драматург ён таксама шыкоўна сябе праявіў, і ўжо першая яго п'еса «Млын на сініх вірах», якая была напісаная ў канцы 50-х гадоў, яна была пастаўленая і нават не ў тэатры, а на тэлебачанні, і затым Караткевіч дастаткова паспяхова сябе пачуваў у тэатры, асабліва яго любіў віцебскі тэатр і рэжысэр Валерый Мазынскі, які ў другой палове 70-х быў галоўным рэжысэрам віцебскага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа. Ён некалькі п'ес Караткевіча паставіў, і гэта быў таксама поспех. Таксама ён быў кінасцэнарыстам і па сутнасці зарабляў сабе на жыццё ў 60-тыя гады сцэнарыямі. Прытым многіх гэтых фільмаў вы не знойдзеце на сайтах, таму што гэта цяпер ужо забытыя малавядомыя дакументальныя стужкі, нейкія пазнавальна-навучальныя рэчы. Ён шмат для чаго пісаў. Ну і, канешне ж, ён стваральнік кінасцэнарыяў да сваіх раманаў. Хрыстос прызямліўся ў гародні, і дзікае паляванне караля Стаха, цёмны замак Альшанскі. 3 яго творы экранізаваныя. Гэта таксама можна гэтым ганарыцца. Ну, іншая справа, якая якасць гэтых фільмаў, але пра гэта будзем пазней гаварыць. Так што ён се спраўдзіў ва многіх жанрах літаратуры, вось ва многіх відах літаратуры. Вось. Гэта быў чалавек артыстычны. Ён мог знайсці падыход да любога чалавека, любой нават жывёлы. На гэтым фотаздымку 1982 году ён сфатаграфаваўся з вавёркай, якая ўвогуле была дастаткова палахлівая і ні да кога не ішла.
пайшла ўпершыню да Караткевіча, скажам так. Ён вельмі ганарыўся, што яго любяць вавёркі. Ён вельмі любіў сабак, катоў. І вы ведаеце гэтыя класічныя ягоныя фотаздымкі, таксама канца 70-х, пачатку 80-х, дзе ён з двума катамі альбо з французскім бульдогам фатаграфуецца. Прытым, што дома ў яго жывёлаў не было. Дома в гэтым плане быў дастаткова аскетычны, быў ён, маці, ягоная жонка, ну і ўсё. Вось. Але ўвогуле, калі ён вырываўся са сваёй кватэры, якая знаходзілася на вуліцы Карла Маркса, а ён любіў вандраваць, ён абышоў всю Беларусь, ён стараўся з Европы, ён быў у Польшчы, у Чэхіі, вось. Ён стараўся, што называецца, там напоўніцу адпачыць і сустракацца з самымі рознымі цікавымі асобамі. Ён сябраваў з мядзведзямі і напісаў твор «Былі ў мяне мядзведзі», скажам там. Ён любіў зуброў, вось, і стараўся прыручыць зубра, калі быў у Белавецкай пушчы, і затым гэта ўсё ўвасобілася ў яго кнігу «Зямля пад белымі крыламі» 75-го году. Ён быў такім. Вот, дарэчы, гэты класічны фотаздымак коцікамі. Крытыкі кажуць нашы, што ён для Беларусі такі ж знакавы, як для Вялікабрытаніі Вальтер Скотт альбо для Польшчы Генрых Сянкевіч. Ён знакавы ў тым сэнсе, што, як і названыя пісьменнікі, ён вяртаў нас у нашу забытую гісторыю. Ён расказваў беларусам, цалкам зрусіфікаваным беларусам другой паловы 50-х, 60-х гадоў, што, оказывается, у нас была цікавая гісторыя і да 1917 года, і беларусы не былі не абавязкова гэтымі пагарджанымі мужикамі з ранняй паэзіі Якуба Коласа ці з паэзіі Францішка Багушевіча, што мы былі цікавейшыя, мы былі багацейшыя, вось, у гэтым сэнсе. І ён першым паказаў нашай літаратуры, што беларусы маглі быць і арыстакратамі, і рыцарамі, і шляхціцамі. І не абавязкова шляхціц гэта нешта адмоўнае, не абавязкова арыстакрат гэта нейкі проста люты эксплуататар працоўнага класу, не абавязкова. Сваімі раманамі, такімі як «Каласы пад сярпом» тваім, аповесцямі «Дзікае паляванне караля Стаха» ён даказаў адваротнае. І ён вельмі любіў дэтэктыў. Ён выдатна ведаў польскую мову, у яго была калекцыя польскіх дэтэктываў, які ён дасканальна вывучаў увесь час. Ён вельмі любіў дэтэктывы амерыканскія, французскія, вось фільмы глядзеў такога ж кшталту. Не забудзем, што калі ён быў у юным узросце, вось, дастаткова юным, колькі ему там было, 18-17 гадоў, то 47-48 год, што да нас прывозілася пасля вайны? У вялікай колькасці трафейнае кіно, а трафейнае кіно гэта былі той самы прыгодніцкія стужкі пра Тарзана, які яшчэ здымаў рэжысэр Ван Дайк з Джоні Вайсмюлерам пачатку 30-х гадоў. Это былі нямецкія фільмы пра эшнапурскага тыгра, вось, дзе мужны герой, нямецкі архітэктар трапляе ў Індыю і там змагаецца з рознымі магамі, йогамі і гэтак далей. Гэта ўсё вот былі дэтэктывы пра Шерлока Холмса, дзе іграў Бэзіл Рэдбоун, цэлы быў такі кінасерыял пра яго. І ўсё гэта глядзеў Караткевіч і разумеў, што і нам такое трэба. Трэба брацца за гэты нізкі так званы жанр, дэтэктыў, прыгодніцкая аповесць, і быць тут першым. І пісаць так цікава, каб твае кнігі кралі з бібліятэк. Мае крадуць, дадаваў ён абавязкова праз паўзу. Вось. Гэта знакаміты фотаздымак 1971 года. Коктебель, радзімым паэта Максіміліяна Волошина, знакамітага расійскага сімваліста. Караткевіч у першы дзень адпачынку пасябраваў з рыбакамі, як я казаў, ён быў вельмі кампанейскі, адправіўся з імі ў рэйд і злавіў, як ён сам сказаў, акулу. Не ведаю, акула гэта ці не, но кажа, што гэта акула, маленькая акула. І затым гэтую акулу ён павесіў сябе на балконе, каб яна там сушылася, і паспяхова забыў пра яе. І адправіўся далей у горы, на гару Карадак, кудысьці туды, а акула на сонцы ўжо стала так добра пахнуць, а дзверы ў ягоны габінет зачыненыя. Словам, на цэлы дзень і на наступны дзень усім была вялікая радасць. Все ведалі, што Караткевіч поймаў акулу, і ўсе ведалі ў гэтым доме адпачынку, што ён пра яе паспяхова забыў, скажам так.
Вось. Вячка Целіш на 50годдзе Владзіміра Караткевіча зрабіў такі экслібрыс, графічны кніжны знак, дзе акурат і стараўся паказаць усё тое, што яму блізка. Это рыцарская тэма, герб пагоня, кнігі, манускрыпты, замкі, вось усё тое, што яму вельмі і вельмі і вельмі падабалася. Герб Караткевіча, Корвін, у чырвоным полі чорная варона, якая трымае пярсцёнак. Пярсцёнак азначае мудрасць, улада. Улада не толькі такая, што называецца, што ты кароль і ўладаеш людзьмі, а это улада над усім. Ты можаш перамяшчацца ў свеце, ты можаш кіраваць думкамі, кіраваць у нейкім эзатэрычным сэнсе. Вось, і на гэтым чырвона-белым фоне, скажем так, это ворона, а это одна з самых мудрых ввогуле птушак, як мы ведаем. Вось яна трымае гэты пярсцёнак, хоча даць яго уладару гэтага герба. Это значыцца, што тыя, хто валодаюць гэтым гербам, это выбітныя людзі. І Караткевічу вельмі гэты герб падабаўся, ён сапраўды, вось яму ён ганарыўся гэтым. Пісаў свае раманы Уладзімір Семёнович па ўспамінах сучаснікаў, не закрэсліваючы. Гэта ягоныя рукі, гэта ягоныя рукапісы. Прытым, калі ён складаў вершы, то там часта мог нешта крэсліць, спяша маляваць, спяша нейкі візуальны вобраз рабіў. Затым па версе гэтага візуальнага вобраза ствараліся ўжо нейкія тэксты. Вось. Але калі ён пісаў прозу, ён апранаўся як на свята. Вось. Ён гэты час забываў пра сваіх вельмі часта неабавязковых сяброў, якія больш хацелі выпіць, а не пагаварыць пра нешта мудрае. Всю гэтую вясёлую кампанію разганяў, і месяцы 2 думаў толькі пра творчасць, займаўся толькі творчасцю, і за гэты кароткі тэрмін мог напісаць цэлы раман. Вось. Ну, канешне, яго шмат было нататнікаў, з якіх ён перапісваў асноўнае, не без гэтага. Але ягоная асаблівасць добрым почеркам пісаць, не закрэсліваючы цэлыя раздзелы, это было унікальна. Мала хто так умеў. Ну і прытым рабіць это якасна. Ну, а нарадзіўся ён 26 лістапада 1930 года в горадзе Орша. Самы быў малодшы ў сям'і, таму адзін з самых любімых. У яго быў сярэдні брат, які загінуў в 41 годзе падчас таго, як другая сусветная вайна ўжо ўварвалася на нашу тэрыторыю. У яго была старэйшая сястра, якая на працягу ўсяго свайго жыцця апякала нашага героя. Мама, якая ведала французскую мову, у якой была класічная адукацыя, яшчэ дарэвалюцыйная, вось, і якая дапамагала Владзіміру Караткевічу ўжо ў 60-тыя гады, дапамагала ў тым сэнсе, што калі ягоныя героі-арыстакраты павінны былі гаварыць там па-французску, то мама яму пісала гэтыя французскія фразы без памылак. Вось. Ну, а тата наша героя, ён працаваў бухгалтарам. Гэта быў высокі, суровы, справядлівы мужчына, якога наш герой таксама безумоўна любіў, паважаў. І калі апісваў сваіх звышбеларусаў, ён часта візуальна ўспамінаў свайго бацьку. Бацька, на жаль, памёр дастаткова рана, у годзе 59-м, а мама пражыла ці не да 77-го года. І апошнія свае там гады, гадоў 10 апошнія, яна жыла ў Караткевіча, з ім жыла. Вось, ён вельмі яе апякаў і вельмі яе любіў. Вось наша Орша знаходзіцца зусім блізка ад Расіі. Увогуле горад быў зрусіфікаваны. Сям'я была русіфікаваная. Гаварылі ў сям'і па-расейску, безумоўна. І сам Караткевіч доўгі час гаварыў па-расейску. Гэта была ягоная родная мова. Гэта было абсалютна гэтая мова, а не якая іншая. Вось. Жылі яны ў Оршы тут вось. Вот недалёка ад ракі Дняпро, зусім блізка. Вот. Орша тады была дастаткова прыгожы горад, двухпавярховы, трохпавярховы. Вось. Цудоўная канструктывісцкая архітэктура была. Вось гэта ягоныя бацькі яшчэ ў маладым узросце, дарэвалюцыйным. Бацька ўвогуле тут прыгажун з такімі вусамі, высокі, статны, спартыўны. Караткевіч сам не быў высокім, не быў статным, не быў ніколі спартыўным. Хаця, калі апісваў самога сябе ў апавяданнях, а многія яго творы такія фантазійна-аўтабіяграфічныя, то там ён, канешне, ператвараў сябе больш такога некага крутога прыгажуна, які ўмее і біцца, і кахаць, і здатны на нейкія файныя ўчынкі. Гэта ўсё ў яго было. Скажам так. Вось таксама ягоны тата, сапраўды рэальны арыстакрат, такі, але загорскі проста. Вось.
Ну і нарадзіўшыся, ён ужо ў самым раннім веку праявіў свае вялікія таленты. Таленты былі ў яго сінкрэтычныя. У тым сэнсе, што ці не ў 3,5 гады ён ужо пачынае вучыцца чытаць. У 4 гады ён чытае. Затым з вялікім жа поспехам пачынае не толькі чытаць, але і маляваць, і спяваць, і іграць на піяніна, і імправізаваць. Яму вельмі падабаліся тыя казкі, якія яму расказваў дзед па лініі маці Васіль Юлянавіч Грынкевіч, чалавек вялікай фантазіі, цікавага лёсу. Вось. І які быў дастаткова такім суровым дзедам, але ўнука свайго настолькі любіў, што мог з ім цэлымі днямі праводзіць час і расказваць яму многія і многія унікальныя гісторыі, якіх не знойдзеш ні ў якіх кніжках, якія толькі як бы былі ў галаве гэтага самага дзеда. І многія з гэтых казак затым Караткевіч пераасэнсаваў і пачаў выдаваць іх асобна. Любоў да казкі не такая стандартна дзіцячая, все мы ў дзяцінстве любілі казкі, а вот фундаментальна творчая, фундаментальна літаратурная любоў да казак гэта ад дзеда. Таму што затым Караткевіч пачаў затым Караткевіч, калі ўжо вучыўся ў Кіеве, яго дыпломам гэта была беларуская казка. Першае ж сур'ёзнае, што ён напісаў, што ён даслаў Якубу Коласу на прачытанне ў 52 годзе, гэта былі апрацаваныя казкі, у тым ліку тыя казкі, якія яму расказваў Васіль Юлянавіч Грынкевіч. У сярэдзіне 70-х гадоў зноў вярнуўся да казачнага жанру і выдаў кнігу пад такой арыгінальнай назвай казкі, а ў пачатку 80-х адзін з апошніх яго шэдэўраў это была Жабкі і чарапаха 82 года, напісаная за там 1,5 гады да смерці. Таму казка заўсёды для Караткевіча была вельмі важнай. І нават магу сабе дазволіць такое параўнанне, што ён казачнікам быў і ў сваіх так званых сур'ёзных творах, гістарычных, там дэтэктыўных і так далей. Ён і іх па сутнасці ператвараў у казку. Таму што галоўны герой у любым творы сутыкаецца з нейкім страшным злом, перамагае яго. Герой яго часта ідэальны, і фізічна моцны, і маральна моцны, і дзяўчаты яго любяць, і лепшая красуня будзе абавязкова з ім. І пераможа гэты герой любое зло. Ці умоўнае дзіва аднавокае, ці саму смерць, як Гервасій Валівага, ці яшчэ якую трасцу. Вось, а гэта казачны пачатак. Хаця сам Караткевіч вельмі злаваўся, калі яго называлі казачнікам, рамантыкам, але так бывае заўсёды. Мы заўсёды злуемся на праўду, скажам так. Вот. Скажем так. Вось. Так што гэта быў дзед ягоны. Сям'я была дастаткова дружная. Праўда, бацька з дзедам былі ў такім лёгкім канфлікце, і гэта нават бачна на фотаздымку. Это фотаздымак 28-го года. За 2 гады да нараджэння Караткевіча зроблены. І тут мы бачым мама Караткевіча, якая хіліцца да свайго татачкі, старэйшая сястра Караткевіча, брат, які, на жаль, брат Валеры, які, на жаль, загіне ў 41 годзе, і тата. І бачна, што он так крыху адасоблены ад дзеда. Таму што яны абодва былі моцнымі у іх былі моцныя характары, моцныя натуры, яны былі упартыя, яны былі лідары. Кожны з іх ведаў, як трэба рабіць, як трэба паступаць. Так? Вось. І, канешне, калі яны ўдвух сутыкаліся, гэта магла быць нейкая такая іскра, скажем так. Ну, а наконт чытання, як я вам казаў, сапраўды ён вельмі любіў чытаць. У яго мелася свая хатняя бібліятэка. Першую беларускую кніжку, якую ён прачытаў, гэта была кніга Савось распуснік. Кніга 35-го года, якую эту казку склаў Якуб Колас. І з гэтага часу любоў да Якуба Коласа ў Караткевіча не спынялася да канца яго дзён. І Якуб Колас для Караткевіча быў першым, можна сказаць, духоўным настаўнікам. У іх шмат было чаго агульнага. Таму што і Караткевіч вучыўся на настаўніка, і таленавітым быў педагогам, працаваў і ў Украіне, і ў Беларусі, і цудоўным быў выкладчыкам. І Якуб Колас, як мы памятаем, быў прафесійным настаўнікам, вельмі неблагім, так? І Якуб Колас сябе абсалютна свабодна пачуваў і ў драматургіі, і ў казцы, і ў паэзіі, і ў публіцыстыцы, і ў рамане, і ў кароткім апавяданні, так? І тое ж самае Владзімир Караткевіч. І Якуб Колас, калі ствараў свае паэмы ці вершы, вельмі любіў там сюжэтную аснову. І тое ж самае Караткевіч. Іх шмат што звязвае. І Якуб Колас быў адным з самых папулярнейшых пісьменнікаў пры жыцці.
Тое ж самае было і з Владзімірам Караткевічам. І да коласа хінулася моладзь, вучылася ў яго, і ў Караткевіча. Так што яны былі вельмі блізкія, таму не дзіва, што Караткевіч хінуўся да Якуба Коласа. А любоў да казкі ад дзеда, яна яшчэ далей развівалася яго ў плане імправізацыі. У плане імправізацыі. Таму што дзед ім расказваў шмат казак. Малы Караткевіч выдатна іграў на піяніна, спяваў, і ён пачаў сам нешта сваё выдумляць. Па-першае, калі ў нейкай казцы яму не падабаўся фінал, то ён тады мог прыдумаць свой альтэрнатыўны фінал. Калі Караткевіч малы складаў свой якімсь першы верш, то ён мог яго і праспяваць, і намаляваць малюнак для гэтага верша, і падабраць мелодыю да гэтага верша. Таму у 30-е гады бацькі нават не ведалі, кім будзе іх звыш таленавіты сын. Ці мастаком, ці кампазітарам, ці паэтам, ці кімсьці іншым. Усё давалася аднолькава лёгка. Всё давалася аднолькава неяк так. Памяць яго была шыкоўная, і затым гэта дапамагала яму ў школе. Ён не вуч як, дарэчы, Васіль Быкаў, ён ніколі не вучыў урокаў, яны самі яму запаміналіся. Вось, і таму ўсё яго было добра. У школе на месцы яго старой школы стаіць цяпер гэтая школка. Вось, сярэдняя школа нумар якая ў нас там была? Нумар 3. І цяпер это сярэдняя школа нумар 3. Бачыце, якая вясёлая архітэктура, якія вясёлыя колеры. Вось, дом Караткевіча знаходзіўся тут, дзе цяпер вуліца Владзіміра Леніна, а школа знаходзілася тут. Яму было блізка ісці, хоп-хоп, і вось ужо школа. Там захоўваецца куток, прысвечаны нашаму герою, вядомыя фотаздымкі, нейкія копіі з яго кніжак. Вось. А сам дом, дзе яны жылі, на цяперашняй вуліцы Леніна, ён не захаваўся. Падчас другой сусветнай там было шмат драўляных дамоў, усё это было разбомблена. Цяпер там пасля вайны былі пабудаваны такія домікі, і яны цяпер ёсць. Вот дзесьці тут быў гэты дом. Затым сям'я у 39-м годзе пабудавала свой уласны драўляны дом, і з вуліцы Леніна адсюль яны перабраліся бліжэй сюды, да Дняпра. І малому Караткевічу вельмі падабалася глядзець на ты парк, на дрэвы, а праз гэтыя дрэвы была бачная рэчка. Вельмі яму падабаўся іх драўляны дом, які выглядаў прыблізна неяк так. Я кажу прыблізна, таму што і гэты дом падчас другой сусветнай быў знішчаны. Вось. Ну, ёсць музей Владзіміра Караткевіча. Это так. Але мы глядзім на вакзал. Это вакзал, Аршанскі вакзал. Летом 41-го года, у пачатку лета, Владзімір Караткевіч за цудоўныя поспехі ў вучобе бацькі зрабілі яму падарунак, а адправілі яго самастойна ў Маскву да сваёй сястры, якая ўжо вучылася ў Маскве. Ён сеў роўна сюды, на гэты вакзал, паехаў у Маскву. Праўда, мы бачым, тут ужо ў нас такое па-нямецку напісана. Значыцца, здымак быў зроблены праз месяц пасля таго, як Караткевіч ад'ехаў. Немцы ўжо тут, і немцы ўжо, што называецца, робяць свае парадкі. Вось, але пакуль што немцаў няма. Караткевіч у Маскве. Яна яму, конечно, падабаецца. Ён яе, магчыма, успрымае як мастак Юрый Піменаў, геніяльны расійскі мастак, у страшным 37-м годзе намаляваў карціну «Новая Москва», яркая, імпрэсіяністычная, светлая, шырокая, высокая. Вось так прыблізна ўспрымаў і Караткевіч гэтую Маскву. Таксама мы бачым карціну Піменава і яго сястру, якая з такой галівудскай усмешкай сустракае свайго малодшага брата. Вось. Масква была і такая невялічкая, дзе чайная сталовая. Гэта карціна беларускага мастака Рамана Семашкевіча пачатку 30-го года. І такая была Масква, узнёслая, лятучая, як на карціне Лабаса, дзе лёталі аэрапланы, вось парашутысты скокалі, і гэта ўсё падабалася Караткевічу. І, конечно ж, он вельмі полюбіў метро. Адно з самых глыбокіх у Еўропе метро. Па-моему, самае глыбокае ў Кіеве, калі я не памыляюся. Вось, але ў Маскве таксама. Таксама карціна Лабаса з гэтым бясконцым эскалатарам. Карціна канца 30-х гадоў. І малы Караткевіч вельмі любіў спускацца па гэтым эскалатары ўніз, уяўляў, што там далей можна знайсці нейкія пячоры, скарбы, і замест вагона, замест гэтых цягнікоў, якія равуць, можа выскачыць нейкі страшны цмок. Яму вельмі падабалася вандраваць уніз сверх. Вось, была такая сапраўдная радасць. Але пачалася вайна. Пачаліся бамбёжкі. Сястра яго
была адпраўленая ў такі дапаможныя сілы. Там моладзь павінна была дзяжурыць на дахах, будаваць спецыяльныя акопы, умацаванні, шмат што рабіць дзеля там абароны Масквы, скажем так. І многія студэнты гэтым займаліся. І Караткевіч быў сам па сабе. За ім ніхто не глядзеў. А ён не хацеў спускацца ўніз, у падвал, у бомбасховішчы, не хацеў ніяк ратавацца. Ён быў вельмі непаслухмяным, і проста сястры не было чаго рабіць, як сказаць, што вось у мяне ёсць брат такі непаслухмяны, трэба штосьці рабіць. І яго адправілі. Яго адправілі далёка ў глыбіню Расіі, там за Урал, кудысьці туды, і ён неаднаразова уцякаў. Перад намі карціны Івана Ахрэмчыка, таксама беларускага мастака. Гэта, праўда, мангольскія эцюды, але па геаграфіі падобна. І калі верыць кнізе «Лісце каштанаў» 72 году, то Караткевіч некалькі разоў падпрымаў беспаспяховых уцёкаў. Урэшце ўцёк зусім і некалькі месяцаў беспрытульнічаў, краў, што праўда, толькі ў чужых гародах. Даходзіла да таго, што пасвіў у паўночным Казахстане вярблюдаў, хочаце верце, хочаце не. Словам, ён сябе паводзіў вельмі самастойна, ён не хацеў жыць у інтэрнатах, сапраўды ён некалькі разоў уцякаў. З аднаго боку, ён хацеў трапіць на фронт і змагацца супраць нацыстаў, з іншага боку, ён нічога не ведаў, што з яго бацькамі, якія засталіся ў Оршы, як яму здавалася. Але затым, дзякуюць Богу, ён даведаўся, што бацькі таксама змаглі эвакуявацца, яны былі ў Арэнбургу, і ён разам з сястрой з вялікімі цяжкасцямі дабраўся да гэтага самага невялічкага расійскага гораду Арэнбург, скончыў тут 6 клас. І калі наступіла ўжо лета 1944 года, калі ўжо адбыўся гэты карэнны пералом у вайне, калі было зразумела, што нацысты нічога ў нас не захопяць, што іх уже адганяюць усё далей і далей, і калі пытанне вызвалення Беларусі гэта было пытанне часу, а Кіеў быў ужо вызвалены, то сям'я вырашае спярша пераехаць у Кіеў і летам прабыць там. І вось гэтыя некалькі месяцаў жыцця ў Кіеве 44 годзе на 13гадовага Караткевіча яны вельмі моцна паўплывалі. Вось тут упершыню у гэтым, па-першае, яму спадабаўся сам горад. Дзесьці былі руіны, дзесьці была выдатная старадаўняя архітэктура, цэрквы, касцёлы, розныя прыгожыя будынкі 18-19 стагоддзя. Ён гэтага нічога не бачыў у Оршы. Ну, толькі ў Маскве паспеў пабыць нейкі месяц, і ўсё. Кіеў яго вельмі ўразіў, нешта еўрапейскае было ад яго. Караткевіч ужо ў гэты час захапляўся гістарычнай прыгодніцкай літаратурай, вось, і тое, што ён чытаў, тое суадносілася з Кіевам. Ён сябе ўяўляў нейкім мушкецёрам, ён сябе ўяўляў нейкім такім вось героем прыгодніцкага раману, які можа цэлымі днямі гуляць па гэтых вуліцах. У школу ісці не трэба было, і рыхтавацца да школы не трэба было, бо яны пасля павінны былі паехаць у Беларусь, там всё пачынаць. Бацькам было не да яго. Ён гуляў па гэтых усіх раёнах, сябраваў з мясцовымі, а мясцовыя падлеткі, там былі цэлыя банды, банда супраць банды, а адной банды свая вуліца, у другой таксама свая вуліца, змаганне за тэрыторыю, першае каханне, першыя сутычкі, першыя вопыты нажывога бою, першыя вопыты вогуле вулічнага бою. Усё ўпершыню ў яго адбылося там, у Кіеве. Але акрамя гэтых всіх мілых романтычна-бандыцкіх рэчаў, якія абавязковыя былі, таму што это быў горад падлеткаў, быў у кагосьці бацькі на фронце, у кагосьці бацькі яшчэ дзесьці. Яны што хачу, тое і раблю. Ва што хачу, у тое і гуляю. А гульні маглі быць вельмі жорсткія, скажем так. І ў гестапа гулялі, і во што хочаце. Это падлеткі, скажем так. Вось. Акрамя ўсяго гэтага, ён тут чуе не расейскую мову, а ўкраінскую мову. Большасць з яго групы размаўляюць па-ўкраінску. Хтосьці на суржыку, хтосьці там яшчэ неяк, так, але расейскай мовы асабліва моцна там не чуе, дамінуе ўкраінская мова. І калі яго спыталіся: «Ты хто?» Ён кажа: «Беларус». Ну так пагавары па-беларуску, ён не змог. І яны сказалі: «Ты што, маскаль?» То тады ён зразумеў, трэба штосьці рабіць. Менавіта тут, у Кіеве, менавіта летам 44 года прыйшло гэтае канчатковае ўсведамленне, што я ёсць беларус, і я павінен гаварыць на сваёй мове. Так, ён ведаў беларускую мову, але яна была не асноўнай. Ён яе ведаў, таму што яе выкладалі ў школе,
Таму што дзед, калі расказваў казкі, пераходзіў на беларускую мову, але гэта ўсё не мела такой асновы. Гэта не было штось такое пастаяннае. Ну так, эпізадычнае такі вот момант. А цяпер ён задумаўся пра гэта. Ён пра гэта задумаўся. Усё гэта апісана ў ягонай аповесці "Лісце каштанаў". Раю яго прачытаць, яго можна за дзень прачытаць, за 2 дні "Лісце каштанаў". Цудоўная аповесць, як я кажу, пачатку 70-х гадоў, дзе праўда выдатна пераплятаецца з выдумкай. Бо герой там канцы, там дзяўчына украінка, прыгажуня, ўсё. І, канешне ж, яна будзе з ім. І, канешне ж, яны пасля і пажэняцца, і ўсё там будзе цудоўна. І трагічна нешта будзе, толькі не для нашага героя. Трагічна ў тым сэнсе, што але, мабыць, это Караткевіч сам бачыў. У тым сэнсе, што многія яго таварышы маглі рэальна гінуць, бо шмат бомбаў неразарватых, шмат гранат, шмат всякай іншай такой жахаў, а дзеці ўсюды лазяць, а дзеці збіраюць зброю, а дзеці падрываюцца. І я думаю, он сам гэта малы бачыў і сам цудам некалькі разоў не падарваўся. Словам, гэта быў вельмі вялікі і важны вопыт у яго жыцці. І затым восенню 44-го года ён пераязджае ў Беларусь. Орша цалкам разбітая, холад, голад, зіма вельмі страшная. І ён спамінаў так, што намерзліся, што часам хацелася памерці, абы толькі цябе пахавалі ў печцы. Але перажыўшы гэтую страшную зіму 44 па 45 год, Владимир Караткевич вучыцца ў школе, вось, давучваецца там 44 па 49, і ў школе гэты хлопец становіцца адным з лідараў. Прытым, калі мы глядзім на Владимира Караткевича канца 70-х, пачатку 80-х гадоў, то здаецца, што ён старэйшы на гадоў 10 за сябе. Там яму, напрыклад, 54, а можа ён выглядаць ужо на 66-67, так? Але ў юнацтве ён, наадварот, выглядаў на гадоў 10 маладзейшым за сябе. Яму было 25, і можна было даць ледзьве не 15. Яму было 15, можна было даць 10 гадоў. Ён быў маленькі, ён быў вельмі юны, скажем так, дробненькі, і многія пасмейваліся, што прозвішча Караткевіч, корань кароткі, яно вельмі адпавядае гэтаму цікаваму хлопчыку з вялікімі вачыма, вочы розных колераў, там карычневая, там і блакітная, здаецца, так, ці шэрая, вось. Але ён быў настолькі абаяльны, ён быў настолькі энергетычна зараджаны, што да яго хіліліся. І плюс у яго былі энцыклапедычныя веды. Энцыклапедычныя веды праяўляліся ў тым, што ўсё, што, як я сказаў, ўсё, што ён чытаў, ён запамінаў. А ён гэты час шмат чытаў. Ён чытаў энцыклапедыі, ён чытаў гістарычныя трактаты, ён чытаў усяго Дзюма, ён чытаў усяго Вальтер Скотта, ён чытаў ўсё, што мог дастаць. І ўсё гэта ў яго ў памяці было. Ён быў замест Вікіпедыі, што не запытаеш, он ўсё ведае. Вось, ён гэты час актыўна пачынае працаваць у школьным тэатры і іграе там Добчынскага і Бобчынскага ў спектаклі пра рэвізор. Вось, дарэчы, ён, бачыце, от унізе гэта яго аднакласнікі, вось ён, вось ён унізе, які ён і як ён дарманавата выглядае, маладзей за ўсіх. Вось, ён таленавіты школьны артыст, ён таленавіты школьны пісьменнік. У гэты час ён пачынае ствараць такі школьны часопіс, і ў гэтым самым школьным часопісе ён вось пісаў розныя свае першыя на расійскай мове і ўсё яшчэ гістарычныя апавяданні. Ён пасля казаў, што дзякуй Богу, яны ўсе як бы не захаваліся. Вот, маляваў такіх ужо рыцараў, яму ўжо падабалася гістарычная тэма, гэта малюнак канца 40-х гадоў. Вось, і затым, калі ён заканчвае школу ў 49-м годзе, то чым ён хоча займацца? І што ён хоча рабіць? Ён хоча займацца гісторыяй, яму падабаецца, калі яго слухаюць, значыцца, магчыма, педагогікай, і, канешне, ён хоча вярнуцца ў Кіеў. Той Кіеў, які даў яму першае каханне, першы цікавы жыццёвы вопыт, які адкрыў ім гэту беларускую чакру, што я беларус. Ён едзе туды і вучыцца там на філалагічным факультэце рускага аддзела Кіеўскага дзяржаўнага універсітэта імя Тараса Шаўчэнкі. Вось у нас у Киеве знаходзіцца тут, недалёка каля метро універсітэт. Ось, прыгожы, вялікі, чырвоны будынак. Сардэчна запрашаем у адкрыты універсітэт, Кіеўскага нацыянальнага універсітэта імя Тараса Шаўчэнкі.
Вось. Тут праходзілі яго самыя шчаслівыя гады. Тут праходзіў час яго станаўлення нацыянальнага. Таму што тут, у адрозненне ад беларускага універсітэта, ды і маскоўскага універсітэта, было шмат свабодалюбівых прафесараў, якія гаварылі па-ўкраінску, якія мелі апазіцыйныя настроі да тагачаснай улады, якія маглі даваць інфармацыю не толькі тую, якую патрабуе соцрэалістычная школьная праграма, але і звыш таго. Там былі багатыя бібліятэкі, там былі вельмі багатыя архівы, дзе можна было шмат чаго цікавага знайсці, у тым ліку і пра вялікае княства літоўскае, і пра рэч паспалітую, і пра кіеўскае княства, і пра нашыя казкі, і пра легенды. І Караткевіч прападае цэлымі днямі ў гэтых самых архівах. Ён ходзіць не на ўсе заняткі, толькі на самых сваіх любімых выкладчыкаў, толькі на тых, хто сапраўды нешта дае звыш праграмы, скажем так. Ён там павышае свой адукацыйны ўзровень. Ён менавіта там пачынае пісаць дзікае паляванне караля Стаха. Ён там разумее, з чым яму хочацца займацца. Яму хочацца тварыць новую нашу прыгодніцкую гісторыю. Толькі незразумела яшчэ як яе тварыць. Ці як педагог расказваць пра гэта вучням, студэнтам, ці як, напрыклад, які-небудзь там пісьменнік, допустим, пісаць пра гэта, але незразумела што, вершы, апавяданні, так? Ці неяк іначай. Словам, ён яшчэ на нейкім раздарожжы, ён ведае, што ён хоча рабіць, але форму пакуль не ведае. Ці гэта педагагічная, ці гэта нават навуковая. І ён будзе далей паступаць там на навукоўцу, допустим, так? Вось. Пакуль ён яшчэ гэта не знае. Вось. Але ён ходзіць, не любіць ён дэманстрацыі 1 мая, і на гэтым фотаздымку мы бачым дэманстрацыя 1 мая 51 года, аддзелівшыеся на площади Хмельницкага. Яму прасцей з хлопцамі, аднакурснікамі аддзяліцца і пайсці куды-небудзь гуляць у двор. І зноў бачыце, яны аднагодкі, і як ён молада выглядае. Тут хлапца можна даць уже і па 30, і па 25, а яму тут 21, а даць можна ад сілы 15 гадоў. Так што ён доўгі час выглядаў вельмі такім маладым. Прытым ён не толькі чытаў, вывучаў кнігі. Ён паспяваў гуляць, ён паспяваў піць, ён паспяваў ладзіць розныя прыкольныя прыгоды, ён паспяваў закахацца ў адну, другую, трэцюю і гэтак далей. Ён стараўся жыць вельмі напоўненым жыццём. І летам 50-го года ён піша першы варыянт аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха». Затым ён вернецца да гэтай аповесці ў канцы 50-х гадоў, а ў выніку яна будзе цалкам уже напісаная, зробленая і падрыхтаваная да кнігі «Леаніды не вернуцца да зямлі» ў 63-м годзе, але кніга гэта будзе рассыпаная цэнзурай, і з'явіцца гэтае апавяданне толькі у часопісе «Маладосць» у 65-м годзе. І гэта будзе вялікі хіт, гэта будзе вялікая творчая ўдача Владзіміра Караткевіча. Гэты часопіс «Маладосць» будуць красці не толькі з бібліятэк, але нават калі вы все выпісвалі па тую «Маладосць», то яе б вас забіралі са скрыні паштовай. Вось. Але гэта будзе праз 15 гадоў. Пакуль што ён піша гэты першы варыянт, ён нічога з такога не публікуе, ён дае чытаць сваім сябрам, бо гэта быў зараз абсалютна не фармат, бо гэта позняя сталіншчына, это часы апошняй яго дзікай хвалі рэпрэсій. В гэта часы паралельна, калі ішло змаганне з бязроднымі так званымі касмапалітамі, а на самай справе, калі была страшная антысеміцкая кампанія канца 40-х, пачатку 50-х, гэта арышты дактароў, якія хацелі быццам бы атруціць нашага Язэпа Сталіна, так? Гэта новыя арышты тых бедных людзей, якіх арыштоўвалі ў 30-е гады, у каго тэрмін ужо скончыўся, яны ў 46-м годзе выходзілі на волю, ці ў 47-м, іх па новай арыштоўвалі, як, напрыклад, пісьменніка Барыса Мікуліча, якога ў 47-м годзе ізноў арыштавалі, ці ў 48-м, і ён ужо не вытрымаў гэтага, у 54-м на высылцы памірае. Это быў вельмі змрочны, люты час, і ў гэты самы час нават у свабодалюбівым універсітэце кіеўскім імя Тараса Шаўчэнкі Караткевіч за тое, што быў занадта такі лёгкі, які ўмеў ужо крытычна гаварыць пра таго сама Сталіна, і ён таксама трапляе ў няміласць, яго самога ледзьве не выкідаюць з універсітэта за тое, што ён дастаткова крытычна выказваецца. Ну, а вобраз самога дзікага палявання, які тады быў,
Это ўспрымаецца вельмі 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 неадназначна. Это ўспрымаецца, як ведаеце, як у 37 годзе за табой прыйдуць і арыштуюць і заб'юць. Вот это ўспрымаецца, как ты варанок. Это цёмныя вараныя коні, так? Это як ты самае тое самае НКВД, якое за табой прыйдзе і не адпусціць. Вось якая метафора можа быць укладзеная ў гэтую аповесць, якая, паўтаруся, першы варыянт быў напісаны падчас сталінскіх рэпрэсій. Апошняя хваля сталінскіх рэпрэсій і быў створаны гэты твор. Афіцыйна ж Караткевіч як пісьменнік дэбютаваў у ліпені 29 года, у 51 годзе, калі ў варшанскай раённай газеце «Ленінскі прызыў» былі надрукаваны вершы «Здесь будет канал» і верш Якубу Коласу. Адзін быў па-расейску, другі быў на беларускай мове. І вось гэтая выразка, літаратурная старонка, маладыя паэты Аршаншчыны, там гаворыцца пра двух маладых паэтаў, вось, і верш Владимира Караткевича «Здесь будет канал». Здесь будет канал В. Караткевич. Правда, тут, нягледзячы на ўжо пэўныя апазіцыйныя настроі Караткевіча на словах, так, тым не менш тут у нас ёсць сухие, песчаные сухие ураганы, мешали и трудиться там, и жить. И вот теперь по сталинскому плану, что пришел народ, чтоб степи что-то там трататать, да? Канал здесь будет, и от струй воды воскреснет жизнь, как пересохший что-то там, и так далее. Караце, тут сталинский план есть, трэба прокопать канал, и все у нас будет добро. Верш, дзе быццам бы Сталін такая нешта такое добрае, неблагое. Але тады афіцыйна многія так пісалі. Гаварылі адно, пісалі крыху іншае. І Караткевіч, малады юны Караткевіч, 21гадовы, ён быў тут, што называецца, не выключэнне. Можна ўспомніць, што і першыя вершы геніяльнага нашага паэта і празаіка Міхася Стральцова таксама былі прысвечаныя Сталіну, калі ён быў падлеткам. Але сіла нашых гэтых творцаў у тым, што прысвяціўшы свае першыя, можна сказаць, такія зусім юнацкія зялёныя рыфмаванкі Сталіну, яны затым адхіснуліся ад гэтага і праз пару гадоў яны больш это згадвалі як страшны сон. Вось. А многія працягвалі гнаць тое ж самае, скажам так. Вось. Гэта моя вучаніца намалявала Караткевіча. Я кажу, уяві Караткевіча таго часу. Яна уявіла і мела абсалютную рацыю. Таму што калі чытаць яго другі аўтабіяграфічны твор «У снягах драмае вясна», які быў прысвечаны яго кіеўскаму бытаванню, то там ён сябе выявіў пад іменем Уладзіслаў Берасневіч. І вось вясна 52 года. Караткевіч пра сябе. Уладзіславу Берасневічу, чалавеку легкадумнаму і па маладосці год трошкі самаўпэўненаму, таксама здавалася, што свет і жыццё існуюць толькі для яго. Было яму 22 гады, вучыўся на 4-м курсе універсітэта, ніколі яшчэ не кахаў па-сапраўднаму, быў моцны, глытаў кнігі, жыў амаль толькі на адну стыпендыю і лічыў, што пераважная большасць дзяўчат глядзіць на яго з прыхільнасцю. Так што вот эта ілюстрацыя цалкам адпавядае, а можа так і было ў Караткевіча. Хто яго ведае? Вось ён са сваімі вясёлымі студэнтамі. Вось. Так што гэта быў вельмі важны для яго вопыт. Вельмі і вельмі і вельмі і вельмі важны. У вольны час, калі наступалі канікулы, ён імгненна прыязджаў кожнае лета ў Беларусь. Ён стараўся знаёміцца і сябраваць не толькі там з моладдзю, але і з тымі класікамі, якія паўплывалі на нашу літаратуру. Вось тут ён з Канстанцыяй Буйло, пачынальніцай у 14 годзе эратычнай паэзіі, побач недаўна выйшаў з лагероў Владзімір Дубоўка, каля іх Рыгор Шырма, а перад гэтым ён пазнаёміўся з удавой Янкі Купалы Владзіславай Луцевіч. І ў чэрвені 52 года наведаў разам са сваім сябрам Вязанку і напісаў нарыс Вязанка пра дом-музей Янкі Купалы, вось ад Менску на паўночны захад трэба адправіцца. Вось. І гэта было таксама апублікавана. Там цікава ён напісаў, як ён туды ездзіў, што там адбывалася, які план гэтай Вязанкі, вось яна тут. І сказаў пра тое таксама, што занадта она выглядае гламурна, што наўрад ці Купала нарадзіўся ў такім чыстым дагледжаным доміку, што занадта чысценькі інтэр'ер і добра, каб там было больш аўтэнтыкі. Такое было пажаданне у Владимира Караткевича, скажем так. Ну, а летом 52 года, так само летом 52 года,
Ён дасылае свае раннія творы для ацэнкі Якубу Коласу. Прыкладае да іх суправаджальны ліст, і гэтыя творы гэта акурат казкі, апрацоўкі казак, вершы і апавяданні пад агульнай назвай казкі і легенды маёй радзімы. Яны былі змешчаны в агульным сшытку, які захоўваецца ў літаратурным музеі Якуба Коласа. Ён ему напісаў: Константин Михайлович, выбачайце за тое, што аднімаю у вас каштоўны час. Магчыма, што з гэтай жа справы я павінен быў звярнуцца ў кабінет маладога аўтара. Але тут справа ў тым, што мне трэба не тое, каб заўважылі асобныя недахопы, а каб ацанілі наогул усё. З маленства я звык лічыць вас прыкладам, і таму звяртаюся да вас і ні да кога больш. Калі знойдзеце магчымым, напішыце мне, ці варта мне прадоўжваць. Да гэтага часу я надрукаваў некалькі вершаў крытычных нарысаў аб творчасці Янкі Брыля ў часопісе Савецкая Украіна. Астатняе чытаў людзям. Адны лаюць, іншыя хваляць. Але мне ўсё здаецца, што гэта не тое. Вучуся я зараз у Кіеве ва ўніверсітэце, жыву ў Оршы. Летам шмат хаджу па Беларусі. Вось толькі што вярнуўся з вязанкі і зараз шкадую толькі аб тым, што не давядзецца мне быць тут на гадавіну Купалы. А ў канцы лета паеду на Палессе. Казкі, якія ў сшытку стаяць першымі, нявыдуманыя. Я іх толькі вельмі моцна і, здаецца, няўдала абрабіў. Але іншага нельга было зрабіць, бо першыя две казкі чуў ад свайго дзеда яшчэ да вайны, не памятаў нічога, акрамя сюжэту асобных выразаў. І сярод гэтых казак мужык і дзіва аднавокае, аўтух дамоўнік. Вось некаторыя казкі я чуў ад іншых там людзей, напрыклад, ад рыбака, вось, аднаго рыбака, ну і гэтак далей. Карацей, прышліце свой вырак, яшчэ раз прашу прабачэння, кажа у пачатку ліпеня 52 года Владзімир Караткевіч. На жаль, мы не ведаем, што адказаў Якуб Колас Караткевічу на гэта. Але ведаем тое, што яны захоўваліся і захоўваюцца ў яго доме музеі, і што многія з гэтых казак упершыню былі выдадзеныя толькі ў 2000 годзе у кнізе «Вясна ў восень», якая перад вами, у дзівосным афармленні ў майго любімага з дзяцінства мастака Валерыя Славука, і гэтыя казкі ні пры жыцці Караткевіча ніхто не бачыў. Вось, і нават пасля таго, як ён памёр, таксама доўгі час чамусьці былі захоўваліся вось у гэтым музеі. Это унікальная казка «Аўтух дамоўнік», пра такога вось хітрага дамавічка, які крыху шкодзіў усім. Яго пакрыўдзілі, скінулі з драбіну крапіву, і тады ён брудны ўвесь у нейкай пайшоў, выкачаўся у свежай пасцелі гаспадыні і так адпомсціў. І ў гэтай вельмі сімпатычнай гісторыі на самай справе тут бачна, што з гэтай казкі пра такога вось шкодніка міфалагічнага, так, які ў хаце шкодзіць гаспадарам, тут менавіта гэта як правобраз будучага чорта з чортавага скарба, з яго казачнага шэдэўру 75-го года, на аснове якога затым напрыклад, Артур Вольскі напісаў выдатнейшую п'есу для лялечнага гомельскага тэатра, на аснове якога я рабіў спектаклі пра чортаў скарб, на аснове якога многія па-свойму пераасэнсоўвалі ту шыкоўную рэч. Вось, іншая гісторыя «Мужык і дзіва аднавокае». Таксама унікальная рэч пра п'янага мужика, на якога ў лесе нападае дзіва аднавокае і кажа, што цябе з'ем. Але мужик, дзякуючы сваёй хітрасці і вынаходлівасці, вось, ён не напалохаўся, ён не пачаў панікаваць, а ў выніку ён пачаў выпрабоўваць гэта дзіва, ці можа быць вялікім, малым, такім-сякім, ну і ў выніку засунуў гэтае дзіва ў бутэльку, закаркаваў і ўсё, і больш гэта дзіва нікуды вылезці не зможа. Таксама казачка, якая з'явілася ў свет толькі ў 2000 годзе. І што самае цікавае, тут таксама гэта чысты Караткевіч. Якое б дзіва аднавокае на цябе б не напала і цябе б не палохала, нельга быць панікёрам, нельга баяцца, нельга, каб страх цябе атруціў. Ты павінен перамагчы любога монстра. Гэта было закладзена ў гэтай казцы, і затым гэта была формула, якая мы эту формулу бачым ва ўсёй творчасці Владзіміра Караткевіча. Ну і «Лебедзіны скіт», таксама там была адна з важных казак, яна з'явілася пазней, таксама пасля смерці Караткевіча, але раней, чымся «Аўтух дамоўнік». Яна была апублікаваная ў 1988 годзе і нават, калі не памыляюся, была ў школьнай праграме. Таксама цікавая гісторыя пра тое, як татары-манголы хацелі напасці на беларусаў, нават паланілі іх, але дзякуючы аднаму мудраму таямнічаму дзеду,
Гэтыя беларусы вызваліліся, ператварыліся ў гусей, там у лебедзяў ператварыліся і разляцеліся па сваіх месцах, адкуль іх забралі татара-манголы, зноў сталі беларусамі. А самога дзеда гэтыя татары не змаглі нічога з ім зрабіць, ён акамянеў, меч разбіўся гэтага таямнічага дзеда, ён стаў камнем, а напалоханыя нападнікі, акупанты уцяклі з нашых земляў і больш ніколі ў нас не былі. Вось, маўляў, чаму у нас не было татара-мангольскага іга, дзякуючы такім моцным персанажам, як гэты вось дзед. Цудоўная казка па думцы, дзівосная гісторыя па сваёй такой нацыянальна-стваральнай ідэалогіі. Іншая штука, што тут быў вялікі мінус, тут было вельмі шмат русізмаў. Ранні Караткевіч, які толькі-толькі пачынаў пісаць па-беларуску, ён, на жаль, ну, а як іначай, ён дапускаў шмат русізмаў, і гэта было бачна і ў яго ранняй прозе, і ў яго ранніх вершах. Але на это ён казаў: што вы хочаце, я родам з Оршы. А Орша, это ж, як я казаў, быў вельмі зрусіфікаваны горад. І вучыўся ён, па сутнасці, беларускай мове, як той Максім Богданович. Не ад там мамы, таты, якія былі расейскамоўнымі, а з кніг. Ось так вось. Скажем так. Ось вот это «Лебединый скит», татары і Якуб Колас. Другі ліст 30 кастрычніка 52 года ён піша зноў, ён віншуе Якуба Коласа 70-годдзям, дзякую яму за тое, што ён існуе. Вось, зноў невядома, ці адказаў Якуб Колас. У гэты час Колас быў ужо стомлены, хворы, расчараваны ўсім, і, можа быць, сапраўды ўсё гэта і знікла. 53 годзе, у пачатку сакавіка, дзякаваць Богу, здыхае Сталін, і Караткевіч едзе на пахаванне. І не таму, што едзе, што ён шкадуе гэтага гада, а таму, што яму гісторыку цікава паглядзець, як гэтай крывавую труну, бачыце, на колеру крыві, як яе нясуць, як глядзяць людзі, як і што. І там ён убачыў вельмі страшны момант. Мы памятаем, што каля 1000 людзей было насмерць раздушана. Ён гэта бачыў, ён нават па сваіх успамінах ратаваў асобных людзей з сваімі сябрамі, выцягваў іх з натоўпу, каб іх не забілі. І, канешне, уражанне было вельмі такое, ну, змрочнае ад усяго гэтага, што Сталін ужо і калі ён здох, ён усё роўна, гэты гад, цягнуў за сабой іншых людзей у нябыт, вось, скажем так. Вот. Конечно, ён глядзеў і газету літаратуры і мастацтва, якая выйшла ў чорнай рамцы, і бачыў, як Якуб Колас пісаў, што сталінскае вучэнне наш сцяг. І Ларыса Пампеўна Александроўская, зорка нашай оперы і кіраўніца опернага тэатра, жыць і працаваць па-сталінску. І будзем мужнымі, гаварыў Янка Брыль, лаўрэат сталінскай прэміі, і аддадзім свае сілы роднай партыі, казаў Заір Ісакович Шасгур, выдатны скульптар. Всё яны это гаварылі, але на кухні паміж сябрамі ўсе ж яны і радаваліся. Якуб Колас у лісце да Петруся Броўкі казаў: што ж мы так доўга цярпелі гэтага гада Сталіна. Ларыса Пампеўна Александроўская радавалася, бо яе сяброў, знаёмых не будуць больш рэпрэсаваць. Янка Брыль радаваўся, што таксама нарэшце можна хоць выдохнуць спакойна. Але радавацца яны пачалі не ў самім уже 53 годзе, а крыху пазней, калі зразумелі, што прыйшоў нарэшце да ўлады Мікіта Сергеевич Хрушчоў, што пачынаецца лібералізацыя, што пачынаецца адліга і масавага хапуна не будзе. Таму што, як мы памятаем, Янка Брыль, выдатнейшы пісьменнік, ён пасля вайны, яму проста пашанцавала, што афіцыйная прэса яго хваліла. А ён заўсёды быў як такі вось, як нацянутая струна, ўсе былі нервы. Таму што першыя творы былі надрукаваны за акупацыяй, у менскай акупацыйнай газеце былі надрукаваны яго першыя цудоўныя творы, там пра павучка, чую павуціну не трэба рушыць, там іншае. І каб это раскрылася, яго маглі пасадзіць як калабаранта. А яму далі за некую кнігу там сталінскую прэмію другой ступені ў 52 годзе. І это была радасць, што, значыцца, мабыць, не арыштуюць. І ў Якуба Коласа родзічы былі ў зняволенні. І калі ён пісаў сталінскае вучэнне наш сцяг, а невядома, хто пасля Сталіна будзе ў 53 годзе. Берыя прыйдзе да ўлады і будзе горш. Там Маленкоў прыйдзе, яшчэ хто прыйдзе. Невядома, лепш напісаць, каб цябе назаўтра не пасадзілі. Але калі ўжо адбылася адліга, тады ўжо ўсё. Яны выдохнулі, і яны абсалютна шчыра радаваліся. Як радаваўся, напрыклад, драматург Андрэй Макаёнак, знакаміты сатырык, але ён радаваўся, праўда, ўжо ў 53 годзе, піў, гуляў
і казаў Шамякіну, свайму сябру: "Што ты плачаш? Радуйся, што здох гэты Сталін". Вось. Гэтым з этим быў малайчына. Што яшчэ з ім адбывалася? У 53 годзе ён праходзіць вайсковыя 20-дзённыя зборы, а ў 54 годзе у чэрвені заканчвае вучобу ў кіеўскім універсітэце, абараняе дыпломную работу на тэму казка, легенда, паданне. Вось з цяжкасцю, але эту дыпломную работу он змог абараніць, таму што многія лічылі, што это за тэма такая, што там савецкага, што там сацыялістычнага. Дапамог яму ў гэтым акадэмік Бялецкі і выкладчык Назароўскі, дзякуючы чым ён атрымаў вышэйшую адзнаку. Вось. Вучыўся ўвогуле ён добра. Па ўсіх асноўных прадметах было выдатна, а хорошо было, ну, па гісторыі, па замежных мовах, там, па паліталогіі, яшчэ па чымсьці. А так атэстат яго быў вельмі, вельмі, вельмі сімпатычны. Вучыўся ён сапраўды вельмі добра. Вось. І затым пасля гэтага ён працуе некалькі год у вёсцы Лесавічы, невялічкая вёска ў Украіне. Ён там выкладае расійскую мову і літаратуру, а на самай справе расказвае, вот тут он жыве ў Лесавічах, вось тут вось, ён расказвае тагачасным дзеткам, вось это фотаздымкі з вёскі Лесавічы. Праўда, самого Караткевіча тут няма. Ну, але это я знайшоў на сайце менавіта гэтай вёскі. Драўляная царква там была. Ён нам расказвае ўсё, што ён знае. Ён расказвае пра мушкецёраў, ён расказвае пра часы вялікае княства літоўскага і кажа, што вашы Лесавічы падчас таго, як было вялікае княства літоўскае, вы былі ў складзе гэтага вялікага княства, які там былі рыцары, якія там былі змаганні, дуэлі, яго слухалі з захапленнем. Это сучасныя пейзажныя выявы Лесавічаў. Яго слухалі з захапленнем, ён жыў прыблізна ў такой хаце, адчуваў сябе шчаслівым, і менавіта там у ім афармлялася жаданне стаць менавіта літаратарам. Як настаўнік ён быў цудоўным. На ўкраінскай мове мы бачым тут характарыстыку на яго. Вось, што працуе ён выдатна, што заўсёды ён падрыхтаваны, мае добрую форму, мае цудоўную адукацыю, вельмі цікава працуе з дзецьмі, гэта дырэктар піша на яго характарыстыку. Вось, усё ў яго шыкоўна. Это дакументы, звязаныя з ягонымі тымі дзённікамі, усім, ну, з чым я там займаўся, настаўніцтва. Вось. І затым, менавіта будучы яшчэ ў Лесавічах, ён пачынае складаць гістарычныя балады вершаваныя, і дасылае іх, гэта з сваёй сям'ёй, дасылае іх аднаму свайму сябру. І сярод гэтых баладаў ёсць балада Машэка. Вельмі здзівіўся Уладзімір Караткевіч, калі раптам улетку 55-го года атрымлівае нумар часопіса з вершам Машэка. Там у тым нумары друкаваліся такія класікі, як Пятро Глебка, як Ян Кабрыль, як заходнебеларускі паэт Міхась Машара. І тут Караткевіч з Машэкам. Ён не чакаў гэтага. Гэты верш Машэка, ён перавярнуў ягоны лёс. Гэты верш быў вельмі папулярным. Гэты верш зрабіў яго проста зоркай беларускай паэзіі таго часу. Адзіны верш Машэка. З гэтага верша ён зразумеў, кім ён хоча быць. Беларускім паэтам, які піша не так, як все, не пра заводы, не пра камсамол, не пра сацыялістычнае будаўніцтва, а менавіта пра нашу гісторыю ў цікавай баладнай форме. Але пра гэта пагаворым у наступны раз. Вось, і пачнем менавіта з верша Машэка. І наступны раз мы пагаворым пра станаўленне яго ўжо як паэта. Што з ім было, якую ён напісаў новую п'есу, як ён падрыхтаваў свае першыя кнігі, ягоныя трыумфы і ягоныя паніжэнні, калі крытыка яго лаяла. Пра ўсё гэта будзе ў наступны раз.